Ну вось мы здымалі на 2 лакацыях, у 2 тэатрах. Гэта тэатр Паўшэхны ў Варшаве і тэатр Студыё. Удалося нам дамовіцца, і была нейкая гіганцкая каманда. Я шчыра з такой яшчэ ніколі не працавала. З прафесіянальнай экіпай менавіта ў сваім кліпе, бо я здымалася, канешне, там у кіно і там у рэкламах розных. Гэта зусім іншая гісторыя. А калі гэта твой кліп, то ты адчуваеш нейкую звыш адпавядальнасць па-польску за ўсё, што адбываецца на пляцоўцы, і хочаш, каб усім было камфортна, і каб усім было класна, і каб усе дасталі буцеры, і каб усе змоглі папіць гарбаты. А пры тым, напрыклад, але Таму што раскрываем праўду. Таму што мае цудоўныя калегі, якія ўжо 1000 год працуюць разам, не сказалі мне, што яны паміж сабой камунікуюць вельмі гучна і аруць адно на аднаго. І мы ўсе з масоўкай стаім, і вось так думаем: боже, што это? А што мне рабіць? А што я павінна рабіць у гэтым выпадку? Але проста потым нам сказалі, што гэта нармальна, мы так заўсёды, мы так працуем гадамі. Я такая: хорошо, добра. Но я проста не ўпэўнена была, што каго я павінна ратаваць у гэты момант. Але галоўнае, што рэальна атрымаўся, мне падаецца, афігенскі результат, нават калі праз такія эмоцыі атрымаўся класна. Ну, больш за ўсё я, канешне, баялася працы з такой колькасцю людзей у масоўцы. Таму што, па-першае, я безумна удзячная ўсім, што яны пагадзіліся пабегаць і паскакаць для мяне, і што я магу ім неяк аддзячыць кілішкам прасэлкі, бо чым жа яшчэ магу аддзячыць людзям. І я баялася больш за ўсё, што штосьці пойдзе не так, што некаторыя 10 людзей прыйдуць раней, чым іншыя. Я спрабавала распісаць па 5-10 людзей, каб яны прыходзілі, і ў нас быў такі канвеер, што дзяўчаты іх рабілі мейкап, потым дасылаем на перапрананне, перапранаемся, потым адразу яны спакойненька чакаюць, прыходзіць наступныя 5-10 чалавек, і вось так у нас спрацаваў канвеер. Дзякую усім, што былі проста бусічкамі і рабілі гэта спакойна. Ну, але, канешне, не без эксцэсаў, як, напэўна, у кожнай працы. Самае класнае, я увогуле з-за таго, што гэта моя песня, я кайфую ад бітоў. І я кайфую, калі атрымліваецца рабіць монтаж у біты і музычна. З-за таго, што я таксама і сама монтавала, і сама стварала гэтую песню, то я ведаю, у якія моманты мне патрэбна больш дынамікі, у якія менш, і як гэта спрацуе. Таму я вельмі кайфавала, калі атрымліваецца нейкі такі результат, створаны з шматлікіх дробязяў, якія я там пум-пум-пум-пум паміж сабой пачыкала, склеіла. І яшчэ большы кайф, канешне, калі рэжысёру гэта падабаецца, і ў яго няма шмат правак да мяне. Таму што тут спалучаецца тое, што я не толькі выконваю працу, якую мне кажа рэжысёр, але я і асоба, якая павінна глядзець на гэты матэрыял з боку таго, як я хачу, каб людзі яго пабачылі. То бок у мяне такая падвойная адказнасць, што я павінна зрабіць так, як рэжысёр хоча, але павінна яшчэ зрабіць так, як мне спадабаецца. Вось. Ну і тут, канешне, у нас з Генам, з рэжысёрам смэчыліся гэтыя бачанні, і я вельмі ўдзячная, таму што ён
менавіта атрымаўся дарковы, як я хацела, і песня, як песня ёсць. А самай складанасці ў мантажы, напэўна, былі ў тым, што у праўках. Все роўна былі нейкія праўкі, таму што збольшага я заўсёды працавала сама з сабой. Мы знялі, я атрымала матэрыял, і я рабіла з ім усё, што хацела, ўсё, што я бачыла. А тут атрымліваецца, што вельмі шмат дадатковых адказнасцяў на іншых людзях, і трэба яшчэ і не толькі думаць пра вынік, пра матэрыял, а пра тое, як спалучыць усё разам і каб, скажем так, задаволіць усіх. І каб усім добра працавалася, і каб вынік быў класны для партфоліо тых людзей, хто працаваў над ім. І сапраўды мне падаецца, што я кайфанула. Вось таксама вам монтаж. Ну, кстати, да, это такой Майнкрафт-стайл монтаж. Трэба наступны кліп у такіх колерах зрабіць, офігенна. Пішыце у каментарях, ставце лайки, калі вам падабаюцца такія колеры для наступнага кліпа. Дзякуй.